Пакуль жа Владимир Макей будзе вырашаць справы міжнароднага маштабу ў Брусэлі, кіраўнік краіны меркавана сабраўся ў Будакашалёўскі раён. Наводзіць парадак перад прыездам Александра Лукашэнкі пачалі яшчэ на выходных. Праўда, скончылася гэта трагедыя. Настасья Хралович. Наверное, все знают. Батька едет. Так это для его так все чистить мою, Не да? для тебя. И не для людей, так? А кому люди надо? У Гомлі развіталіся з Кірылам Рамановскім, які ўпаў з даху кароўніку на ферме Марозавічы Агра. 33-гадовага працаўніка гомельскага хімзаводу ў працоўны час даслалі ў вёску бушаўцы, каб дапамагаць рыхтавацца да меркаванага візіту Александра Лукашэнкі. Дах кароўніку мужчына чысціў без страхоўкі. Стаў на яе і напровалілася. Ён унутр упаў, ну там правильно асфальт. Ён галавой ударыўся. І що? Жалко хлопца, конечно. Малады, а двое дзяцей асталося сіраты. Трагічны выпадак адбыўся ў суботу, але ў Марозаўскім сельсавеце, да якога адносіцца ферма Марозавічы Агра, кажуць, што ніякіх падрабязнасцяў не ведаюць. Этот я не присутствовала. Это не мой работник, я даже не была с ним знакома, никаких комментариев я вам не могу дать. Тым часам следчы камітэт Будакашалёўскага раёну распачаў расследаванне паводле факту смерці ды прызначыў шэраг экспертызаў. Сваякі загінулага сцвярджаюць, Кірыла Рамановскага, былога ратавальніка МНС, які апошнім часам працаваў на хімзаводзе ў газаратавальнай службе, неаднаразова адпраўлялі на працы, якія ў ягоныя абавязкі не ўваходзілі. Дырэктар хімзаводу, у сваю чаргу, кажа, што з іхнага боку ніякіх парушэнняў правілаў бяспекі не было. Фота, зробленае з даху кароўніку, менавіта з гэтай часткі, адкуль ён упаў. Навошта ён туды палез? Ягоныя напарнікі нават папярэджвалі, каб ён там не хадзіў. Ён жа ратаўнік. Дзе быў ягоны інстынкт самазахавання? Сваякі загінулага мужчыны зняпраўджваюць, што здымак даху, які з'явіўся ў інтэрнэце, зрабіў сам Кірыл Рамановскі і плануюць пільна сачыць за ходам следства. А тым часам у Будакашалёве генеральнае прыбіранне ў самым разгаре. Мыюць шыферныя дахі, фарбуюць раней фарбаваныя і экстрана рамантуюць школу. Показуха. Это показуху делают. А как бы не приехал президент Александр Егорович Лукашенко, мы тут ничего не было не делать. Я считаю, лучше показать так, как оно было на самом деле. Зачем это все делать? Нет никакой необходимости. Я понимаю, может, это подмести, там, прибраться, говорится, и все, достаточно. Зачем это пыль в глаза пускать? Может, картинка нужна БТ, телевидению. Показать, как у нас везде хорошо все. Пры гэтым, паводле мясцовых, у Будакашалёве патрэбныя зусім іншыя рэчы. Да прыкладу, лазні тут як не было, гэтак і няма, а дарогі пачынілі толькі ў цэнтры. Аднак гэтага кіраўнік краіны хутчэй за ўсё не пабачыць. Настасья Хралович, Белсат.